О, гэта што, тытан? Боже мой, Рон, колькі разоў табе гаварыць, гэта камень. Я вашых універсітэтаў не скончваў. Сколь мне ведаць, як ён выглядае? О, гля, а гэта тытан, не? Народ, тытан даволі рэдкі, мы яго проста так не знойдзем. І пагатоў столькі, каб зрабіць ракету. Проста трэба шукаць, окей? Гэта самае, дык гэта тытан? Роуэн, бляха, гэта ўсё яшчэ камень, прыкінь. Хлопцы, мужики! Брыд, ты чаго так нясешся? Я знайшла тытан. Тыпу, вось такога, так? Роуэн, гэта камень. За мной, хутчэй! Тытанчык. Дык вось як ваш тытан выглядае. Ты забыла сказаць, што ён на базе іншых гульцоў. Ну і што? Яны нават інструменты свае не прапампавалі. Ну так, яны поўныя нубы. А ў чым сэнс? Я нешта не разумею. Яны пабудавалі сабе базу, але яны не развіваюцца. Броня, інструменты, база, зброя. Гэта ўсё базавыя рэцэпты, яны не развіваюцца. Я не разумею. Хіба што... Шо? Здаецца, мы сустрэлі цалкам ізаляваную каманду. Яны не ведаюць, што такое тэхналогіі. Па сутнасці, яны захраслі ў каменным веку. Ха. Простыя рэчы, простыя словы. Хіба не файна? Так, круто. Ну ладно. Эх, пашумім, блин. Вы куды? Ну як, трэба іх забіць і забраць тытан. Гэта ж все элементарныя рэчы. У сэнсе, не! Вы што ўдумалі, Чаму не? Яны проста гуляюць, яны ж нявінныя. Ясна, Бен, я зразумела. Дзякуй. А я бачу каманду нікчэмных гульцоў, але з вельмі ценным рэсурсам, который трэба нам. Нам трэба? Таму мы іх заб'ём. Ведаеце, нават проста размова, і то мне непрыемная. Брыд, яны нават ніколі не бачылі такіх тэхналогій, разумееш? Калі ты проста наблізіся да іх, там будзе хаос. Іхныя мазгі могуць выбухнуць. Якое супадзенне? Магу ім дапамагчы. Кранальна. Не. Што не? Не, я не дам вам гэта зрабіць. Даш. Не. Так. Не, Роуэн. Так. Не. Ой, бляха, просто дойди. Мы што, нічаму такі не навучыліся? Паслухай, ты можаш пайсці туды і забіць іх. Так, і нават тытан забраць. Чаму не? Але пры гэтым ты сам станеш адным з тых, хто пастаянна грыфіць і забівае іншых гульцоў на гэтым серверы. Ды паглядзі ты на іх. Вунь. Вось пра што гэтая гульня, разумееш? Справа не ў базах і не ў барацьбе з іншымі гульцамі. Гульня пра крафтынг рэчаў разам з сябрамі. Слухайце, нас усіх забівалі і рабавалі. Поўны адстой. І цяпер ты хочаш зрабіць тое самае з імі? Яны ж як дзеці. Я дакладна не буду руйнаваць іхны свет, ясна? Хочаш забіць іх? Прыйдзецца забіць мяне. Ну што, лашары? Толькі паглядзіце на гэтых нубоў. О, праблемачка, давайце ім дапаможам. Халера, ты бяры, а? Гэта сальтуха? А як гэта? Здаецца, яны і без нас спраўляюцца. Так, думаю, нам лепей пайсці. Так, я там далей, яшчэ тытан бачу. Так, я таксама, хадзім туды. Так, не будзем ім перашкаджаць, лепей, пойдзем. Я ўвогуле сюды ісці не хацеў. Дзякуй за прагляд, таксама хачу падзякаваць усім сваім патронам на патроне. Калі раптам камусьці падабаецца тое, што я раблю, можна крышачку занесці на патрон. Будьце ўпэўнены, яны пойдуць на вельмі важныя рэчы, там на мою яхту, верталёт, самалёт, падушачкі відзьба з шакаладнай начынкай. Усё, што трэба.